І адкуль гэта такія людзі да нас зайшлі, га? Можа, вы так зайшлі, ішлі б сабе да ішлі б? Ці вам што трэба тут? Пришли мы до вас у хату. Хорошую вестку и богатую принесли. А пришли мы усёю роднёю, каб стали вы для нас одной семьёю. Вот сваты, батька мати, просим наш хлеб принять. Мы ваш хлеб бяром, а вас, гости дорогие, купцы богатые, не горбатые, запрашаем на другие замовіны. Калі ласка, госцікі даражэнькія, прайходзьце на другія замовіны, на заручыны. Бацька едзе па лучыну, а сын едзе па дзяўчыну. Салавей у саду цёк да цёк, Соловеюшка, личка, чинди, чири, чинди, клеличка, ричинда, личка, тюмбу, тютю, ромбу, брала воду, шамайда. Пытаецца бацька ў сына, што каштуе та дзяўчына. Салавей у саду цёк да цёк, Соловеюшка, личка, чинди, чири, чинди, клеличка, ричинда, личка, тюмбу, тютю, ромбу, брала воду, шамайда. Што каштуе, трэба даці, гаспадыня будзе ў хаце. Салавей у саду цёк да цёк, Соловеюшка, личка, чинди, чири, чинди, клеличка, ричинда, личка, тюмбу, тютю, ромбу, брала воду, шамайда. Бацька едзе з лучынаю, а сын едзе з дзяўчынаю. Салавей у саду цёк да цёк, Соловеюшка, личка, чинди, чири, чинди, клеличка, ричинда, личка, тюмбу, тютю, ромбу, брала воду, шамайда. Соловей у саду тёк да тёк, Соловеюшка, личка, чинди, чири, чинди, клеличка, ричинда, личка, тюмбу, тютю, ромбу, брала воду, шамайда. Паважаныя бацькі, паважаныя госці, некалькі месяцаў назад наш малады сокал Сярожка сустрэў маладую галубку Кацярынку. Маладыя, як кветачкі адной ветачкі. Непраўдзівая каліна казала: цвісці не буду, белага цвету не пушчу, буйных ягадак не ўзражу. А прыйшла пара, зацвіла, белага цвету пусціла, буйныя ягадкі ўзрадзіла. Непраўдзівая Кацярына казала: замуж не пайду, белага цвету не пушчу, а прыйшла пара, пайшла, белага цвету пусціла, буйныя ягадкі ўзрадзіла. Разыдзіцеся, шэрыя хмаркі, выйдзі, сонейка, на неба, паглядзі на нашу Кацярынку, дай ёй долечкі, дай ёй шчасцейка. Паважаныя Сергей і Кацярына, у вас сёння першае сямейнае свята, заручыны. Гэта ваша згода ўзяць шлюб. Гэта бацькава благаславенне і мацярынская малітва. Запрашаю бацькоў на заручыны дзяцей благаславіці, да ў Бога шчасця долі папрасіці. Ваша дачка заручоная, як ружа, хутка будзе мець добрага мужа. Калі ласка, бацькі, благаславіце дзяцей. Дачушка, благаслаўляю цябе на шчасце долю, каб хватало цябе хлеба, солі. Жадаю здароўя, добрага чалавека, каб век быў доўгі і розум добры, у добры шлях. Калі ласка, бацькі маладога, благаславіце дзяцей на заручыны. Дарагі сынок, благаслаўляю цябе на сям'ю і на згоду ў каханні. Няхай табе шчасціць усё тваё доўгае жыццё. Добры шлях. Благословляй. Благословляй. Паважаныя бацькі, займіце, калі ласка, месца за прыбраным сталом. Як кажуць, прыйшла пара пагаманіць пра вяселле. Сядзьце радком, ды пагаварыце ладком. Кацярынка, калі ласка, пачастуй бацькоў, бо ты ж сама ты каравай пякла. Як паеду сваты, заручу дзяўчыну. Як паеду сваты, заручу дзяўчыну, прывязу дадому, як з луга каліну. Прывязу дадому, пасаджу ў куточку. Прывязу дадому, пасаджу ў куточку, прыглядайся, маці, як на родну дочку. Што-то за гадзіна, што-то за ліхая, што-то за гадзіна, што-то за ліхая, што чужое дзіця найраднейшым стала. Дам я табе грошы, каня варанога, дам я табе грошы, каня варанога, адвяжыся ад сына майго маладога. Не хачу я каня, не хачу я грошы, не хачу я каня, не хачу я грошы, люблю твайго сына, бо твой сын харошы. Не хачу я каня, не хачу я грошы, люблю твайго сына, бо твой сын харошы. Жанчынкі, нешта ў горле таранчыць, таранчыць, мусіць, трэба прамачыць, прамачыць. Нешта бацька наш не А шавеліцца. чаму ж і не, можа, готова селяда ўжо і квас той скіс. Ну, Не, Хто жанчынкі. зроблены? Ну я пагляджу, пагляджу. Нашага домашняга кваску смачны, смачны. Пробуем. Сват, ты гэта квасам заручыны гуляюць. Ой. Ну, ты ж яшчэ не паспрабавала, ты паспрабуй. Так яны ж кажуць, што квас Учора файны. А, ты паспрабуй, тады ўжо скажаш. Ох, бы уже на заручыны дочки крам-бабульки нам налить. Ну что ж это такое? А что он с дрожжами? А сваху Бабу. помянули. Не, давайце, налівайце. Я пагляджу, ці добры гэты квас. Зараз я паспрабую. Ну, пасля квасу песня пойдзе весялей. Ой, як добра пайшоў. Як брахня па сяле. Добра. Квасок вельмі добры, смачны. Але я хочу запытаць нашых маладых, калі ласка. Ці добра яны абдумалі сваё рашэнне ўступіць у шлюб? Добра. А ты, Кацярынка, добра абдумала сваё рашэнне ўступіць у шлюб? Добра. Ну тады я прапаную нашаму маладому падарыць нашай нявесце заручальны пярсцёнак. Ой, у полі над раллёю, Ой, у полі над раллёю вараны лятаюць, маладую дзяўчыначку, маладую дзяўчыначку да шлюбу ўбіраюць. В'юць вянок над галавою, в'юць вянок над галавою, жартамі смяюцца. Што й последнюю нядзельку дзяўчына гуляе, што й последнюю нядзельку дзяўчына гуляе. Паважаная Кацярынка, насі пярсцёнак да таго часу, калі муж табе адзене на палец вясельны пярсцёнак. Вось і наступіў заручын час, і добра пара ёсць у нас. Вы не проста зараз жаніх і нявеста, вы атрымалі статус маладыя. Таму хай шчасціць на вашым жыцці усю вашу доўгую-доўгую жыццёвую дарогу. Ну, а каб яе начаць тую дарогу, то нешта ж трэба рабіць, з нечага трэба пачынаць. Таму зараз вы бачыце, што ў нашым пакоі стаяць кросны. А ў кросенцах, як і па дарозе жыцця, ёсць аснова, па якой чалавек будуе сваё жыццё. Па ёй бегае чоўнік. Нітачка да нітачкі ствараць вельмі прыгожае палатно. Таму зараз я прапаную нашай маладой заткаць першааснову сваёй сям'і. Калі ласка, даражэнькая Кацярынка, паспрабуй. Ёсць у мяне чорны бровы, Шчэ карыя вочы, што ж ты мяне, мой міленькі, любіць не хочаш? Што ж ты мяне, мой міленькі, любіць не хочаш? Як ты можаш, дзяўчыначка, каб цябе любіць? Зрабі масток цераз ярок, да цябе хадзіць. Зрабі масток цераз ярок, да цябе хадзіць. Ой, княж ты мой міленькі, добрых майстраў знала, я бы табе цераз ярок масток збудавала. Я бы табе цераз ярок масток збудавала. Збудавала б мост дубовы, каб ты мог хадзіць. Пасадзіла б каліначку, каб цябе любіць. Пасадзіла б каліначку, каб цябе любіць. Прыйдзі, прыйдзі, мой міленькі, з вечара да мяне. Мая мамка згатавала вячэру для цябе. Мая мамка згатавала вячэру для цябе. Як пасядзем вячэраці за сталы дубовы, толькі таго тут не будзе, у каго чорны бровы. Толькі таго тут не будзе, у каго чорны бровы. Калі хлеб на стале, то і стол пра стол. А калі хлеба ні крошкі, то не стол, а голыя дошкі. Таму зараз прапануем маладому нашаму змалоць зерно на першы свой каравай. Калі ласка, прыходь да нашай мельніцы, будзеш малоць, Кацярынка, дапамажы. На узгорку за сялом, Пад зялёным дубам развіталіся. Пад зялёным дубам развіталася казачка з хлопцам чарначубым. Гойда да гойда да гойда, гойда да гойда да гойда, развіталася казачка з хлопцам чарначубым. Ну што, Кацярынка, хопіць? Ну, кажа гаспадыня, што хопіць. Ну, значыцца, хопіць. Ёй пячы потым каравай прыгожы да смачны. Ну, вось і відаць, што нашыя маладыя будуць і адзетыя, і наетыя. Маладцы, калі ласка, прайходзьце. Хутка загучыць для вас урачысты вясельны марш. А зараз у добры шлях вам. Ой, капуста, ой, расада. Чарнявая дзяўчыначка мне дасада. Чарнявая дзяўчыначка мне дасада. Я не піў бы, не еў бы, да чарнявае дзяўчыны паляцеў бы. Да чарнявае дзяўчыны паляцеў бы. Паляцеў бы, да й не мушу. Прыкавала чарнявая сэрца душу. Прыкавала чарнявая сэрца душу. Сэрца душу прыкавала. Сама выйшла за варота, да й спытала. Сама выйшла за варота, да й спытала. Ці ты п'ян быў, ці ты ўпіўся, што ў такую непрыгожую влюбіўся, што ў такую непрыгожую влюбіўся. Я й не п'ян быў, я й не ўпіўся, я ў дзявочы кары вочы улюбіўся. Я ў дзявочы кары вочы улюбіўся. Ой, капуста, ой, расада, чарнявая дзяўчыначка мне дасада. Чарнявая дзяўчыначка мне дасада. Расцвіла каліна, белы цвет. Расцвіла каліна, белы цвет. Мужа я займела, займела я мужа, мужа я займела п'яніцу. Мужа я займела, займела я мужа, мужа я займела п'яніцу. Нічога не робіць, толькі п'е. Нічога не робіць, толькі п'е. Прыйдзе ён дадому, дадому ён прыйдзе, прыйдзе ён дадому, жонку б'е. Прыйдзе ён дадому, дадому ён прыйдзе, прыйдзе ён дадому, жонку б'е. Не бі мяне, мужа, не карай, не бі мяне, мужа, не карай, бо я цябе кіну і дзяцей пакіну, а сама паеду за Дунай. Бо я цябе кіну і дзяцей пакіну, а сама паеду за Дунай. Калі я на лодку сядала, калі я на лодку сядала, правою рученькой, белою хустенькой, правою рученькой. Як жа трудна аднаму. Нашы дзеткі плачуць, яны есці просяць. Ой жа, як жа трудна аднаму. Як вярнула жонка дадому, як вярнула жонка дадому, усе гаршкі не мыты, чарачкі пабіты, а дзетачкі плачуць на печы. Усе гаршкі не мыты, чарачкі пабіты, а дзетачкі плачуць на.